калі Вітаўт гэта больш чым Грунвальд, калі Каліноўскі гэта больш чым мужыцкая праўда, калі Касцюшка гэта больш чым это паўстанне 94-го года неўдалае і больш за тое што там нарадзіўся я Літвіна і прэ некуды сваю крыўду усім накласці на гэтую яго крыўду. Беларушчына як такі суцэльны знак бяды, як такая суіцыдальная гісторыя, з якой ты в прынцыпе не хочаш мець нічога агульнага. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами ў студыі Зміцер Лукашук, а маім госцем сёння стане сцэнарыст, журналіст, папулярызатар гісторыі Алесь Кіркевіч. Прывітанне, Алесь. Прывітанне. Алесь, неяк былі мы з прэзентацыяй разам з Памідоровым у Штутгарце. Такая песенна-літаратурная на нацыянальную ідэю, у тым ліку прэзентацыя была, і калі мы з ім пачалі размаўляць, расказваць пра тое, што ну вот нешта так здарылася, што нашыя беларусы да 20-го года мала цікавіліся усім беларускім, пачынаючы з нават такого, здавалася б, што павінна быць на слуху беларускім, там музыкай, рокам, і працягваючы гісторыяй, тэатрам, літаратурай, філасофіяй, ўсё што заўгодна. А падчас дваровых сустрэч у 20-м годзе яны так для сябе ўсе адкрылі: вау, ай, а Вольскі, а 3 чарапахі, што 26 гадоў уже на той момант Вольскі гэтыя 3 чарапахі лупіў, ну как бы, а для нас адкрыццё. А оказывается, слухаючы гісторыкаў, яны рабілі высновы: мы-то маглі яшчэ і не толькі ў лапцях хадзіць, а і падворшай маскалям наваляць. О, якія мы! Вот я кажу, ну як так можа быць? І падымаецца нейкая дзяўчына і кажа: а гэта вы вінаваты. Ага. У сэнсе мы вінаваты. А вы нам ціха пра ўсё гэта гаварылі. Вот я как бы троху офігеў, а вот рэакцыя Памідорова, это трэба было бачыць, конечно, калі там пачырванеў увесь такі, кажа: я ціха гаварыў? Так вось, скажите мне, як папулярызатар, чаму беларусы дрэнна ведаюць сваю гісторыю і не цікавіцца ёй? Гэта таму, што гісторыкі, папулярызатары, журналісты ціха ці не цікава пра гэта расказвалі, ці таму што ну гэта такі звычайны тренд, і ў пераважнай большасці шараговыя там грамадзяне краіны, будь то якой, ці то Беларусі, ці то Францыі, ці то яшчэ невядома любой краіны, не асабліва-то і ведаюць тую гісторыю. Ну, я думаю, что это вельмі складаная насамрэч тэма, ее можно разбить на шмат таких кластеров. По-перше, белорусы сами такие, то есть это феномен такой тихой плыни. И ранее жартовали, что белорус, он заходит на сядзібу БНФ, и он весь там в значках, в нейкай майцы, с погоней, вось, ну, амаль такой прыгожий, як у тебе. А выходит, апранае плашч, и становится кавалак асфальта, просто как нідзе не адсвечваць, пераходзіць на расійскую мову, і ён далей гэта як быццам бы не нясе. І тое яго кола атачэння, яно не ведае ад яго таго, што ён ведае. То бок, мажліва, гэта такая культура камунікацыі, выпрацаваная стагоддзямі, рэпрэсіямі, вось неспрыяльнымі умовамі, калі не все, што ты ведаеш, ты расказваеш, не все, чым ты хочаш падзяліцца, ты дзелішся, бо ну а раптам што? Вось есть же такие успаміны там старэйшых людзей, там, которые казалі, што ну, там людзей, которые в 20-х былі в беларусізацыі, которые перажылі гэта все, рэпрэсіі перажылі, выжылі, яны сваім дзецям казалі: не лезьце в беларушчыну, ну вот не надо вам гэта, вот не надо. То бок яны ведалі, у іх быў пласт сваіх ведаў, інфармацыі, але яны лічылі, што так бяспечней, альбо там дзяцей сваіх просто аддавалі менавіта ў беларушчыну. Беларушчыну, то есть вот у палітыку не лезьце і ў беларушчыну не лезьце. А гэта вельмі часта ж раўняецца паміж сабой. Маўляў, вось карту паляка ты атрымай, гэта табе ў жыцці прыдасца. Ад беларушчыны вот што табе? Што табе з гэтага, акрамя праблем? А іншы пласт гэтага ўсяго, ну вот про тое, што ціха казалі, можа быць, часам не так казалі, можа быць, часам на не зусім зразумелай мове казалі, таму што
Ну, сфера мне блізкая, напрыклад, гэтай гісторыі. У нас шмат манаграфій пра все на свеце. Насамрэч, вельмі шмат напісана, вельмі шмат сабранай інфармацыі, на канферэнцыях все это агучваецца. Што там в полацкіх магістратскіх кнігах пісалі ў 1670-х годах ці 1640-х годах. А вось цельнай карціны, вось дзе кніжка такая, вот гісторыя Полацка, вось каб палачанін узяў ее, прачытаў і так натхніўся, які ў меня офігенны горад мой Полацк. Нема. У нас няма біяграфіі ў беларускіх ні Касцюшкі, ні того Всеслава Чарадзея. У нас Каліноўская недавно з'явілася біяграфія, которую Герасимчык напісаў, а да гэтага былі толькі там савецкія нейкія працы. То бок у нас куча всего просто не напісана, хаця, здаецца, ну вот ёсць пул гісторыкаў, некаторыя з іх уже, ну шмат хто пераехаў ужо і на захад, і здаецца, тут табе ніхто не закрые рот. А няма нейкіх цэльных працаў, каб нешта зразумець. Ну, это не кажучи уже про кинематограф, который такі вось рухавік свядомасці, взять там польскі кинематограф той же, вот украінскі кинематограф, дзе куча всего гістарычнага адзнята, і людзі праз гэтыя вобразы, як з «Огнём и мечем», напрыклад, польского фильма, которому уже 1 000 000 гадоў, але его все, здаецца, глядзелі, і ты праз гэтыя вобразы доходишь до того, что, ну, вось это классно, якая у нас классная гісторыя, вось я себе хочу там купить шаблю, повесить на стену и там детям своим рассказывать, что это прикольно. А некая там Кацярына и Пётр I, это не прикольно, это ну ни об чым, это не наше. И вось, можливо, была проблема со стварэннем таких вобразаў. Ну и, конечно, дзяржава гэта не заахвочвала, не было спецыяльных праграм, то есть не было праграмы на сваё, на розныя там лініі Сталіна і берасцейскія крэпасці, але на то, што трэба, не было. Вось таму як бы і маем вот эту вось вялікую праблему, што людзі або ведаюць і не расказваюць іншым, не расказваюць далей, альбо ну вось просто як бы шукаюць нейкія культурныя коды з боку, то бок, напрыклад, чалавек ведае, што нейкія польскія карані, альбо там хтосьці там прабабушка была полькай. І калі ён цікавіцца гісторыяй, яму прасцей прыйсці да польскай гістарычнай свядомасці, чым да беларускай, больш інфармацыі. Ці нема такое просто, ну как бы, а пра што гаварыць? Ну, у сэнсе, калі паглядзець, спытацца у шараговага беларуса, скажем, а назаві герояў Беларусі, вот гістарычных, то што? Ну, адразу, безумоўна, назавуць Каліноўскага. Ну, падумаўшы, назавуць Касцюшку. Ну, яшчэ больш падумаўшы, можа, яшчэ там пару чалавек назавуць яшчэ пару імёнаў. Там якога-небудзь Альгерда, там ці яшчэ каго-небудзь. Ну, і ўсё. Это то причина ў тым, вот про што мы кажам, про то, что ну как бы рассказали, описали, ці сапраўды у беларускай гісторыі пантэён герояў ён вельмі кароткі. А он не кароткі, ён, па-першае, не склаўшыся, ён незразумелы до конца, тому что пануюць нейкія штампы, міфы. Про Каліноўскага вельмі часто кажуць, это вось наш вайсковы лідар, вайсковы змагар. Дзе ён вайсковы, у якім месцы, дзе ён ваяваў? То бок, ну, ён палітычны лідар, ён ідэолог, ён канспіратар. Как-то канспіратар ленінскай школы, хочется пажартаваць. Але, ну, вайсковых заслугаў, ну, я яго не прыгадаю. То есть, ні в партызанскай нейкай барацьбе. Мы гэтага не ведаем. То есть, мы ведаем про кожнага героя літаральна адзін сказ. Калі про Пілсудскага ў Польшы выходзяць агромныя там манаграфіі, зборы твораў, асобныя кніжкі там кабеты Пілсудскага альбо аўтамабілі Пілсудскага, любімыя аўтамабілі Пілсудскага, там нелюбімыя аўтамабілі Пілсудскага. У нас гэта все настолькі вузкае, што ну няма тэмы для дыскусіі. Вось двое палякаў зберуцца, яны могуць паразмаўляць. Што там з гэтым Пілсудскім было, а чаму там ён гэтага наблізіў, гэтага аддаліў, а чаму там ён не пайшоў на канцэпцыю Вялікага княства Літоўскага. А беларусы про Каліноўскага змогуць так паразмаўляць? Вось так вось за куфлем піва гадзінку так паразмаўляць грунтоўна. Ну, напэўна, мала хто нават з такой асвечанай публікі. І мне здаецца, ёсць пра што размаўляць, але трэба это, па-першае, сфармуляваць ты шэраг і штосьці пра іх расказаць, больш за імя. Калі Вітаўт гэта больш, чым Грунвальд, калі Каліноўскі гэта больш, чым мужыцкая праўда, калі Касцюшка гэта больш, чым это паўстанне 94-го года неўдалае, і больш за тое, што там нарадзіўся я літвінам. То бок нема, скажем так, вот этой вось ежы, нейкіх такіх дроваў, которые кідаць в топку трэба, і каб ты агонь грэў. І для таго, мне здаецца, вось шырокае поле і для прафесійных гісторыкаў, которые бы адкапвалі новыя факты, неяк раскручвалі, ставілі пад цікавым кутом, і для папулярызатараў, которые бы апраналі ў гэта все в нейкую такую цікавую абгортку. Ну, а, конечно, ўжо далейшае пытанне гэта якаснае кіно, якасныя нейкія праекты, которые шырака змогуць патлумачыць і гэтыя вобразы
напоўніць жыццём, умоўна кажучы, дзякуючы там таленавітым акторам, бюджэтам, не ведаю, штучнаму інтэлекту і так далей. А чаму так адбываецца? Вот мне неяк наш гісторык знаны Мацук падараваў кніжку сваю, дзе там нейкія дакументы, як працавалі сеймы і сеймікі у Вялікім княстве літоўскім вось ад гэтага там года вось да гэтага года. Волкаў, гляжу, там перыядычна вывучае, як там ішлі нейкія дарогі, гандлёвыя шляхі і гэтак далей. Ну яно можа цікава, але для масавага нейкага спажыўца гісторыі. А чаму так адбываецца? Для сур'ёзнага гісторыка вот тое, пра што вы кажаце, гэта такая попса, на якую как бы не вартая увагі, ці што, вот як это працуе? У нас трымалася такія два берагі, а паміж імі няма моста. Адзін бераг гэта сапраўды вот крутыя гісторыкі, которые трэба пісаць пра гэтыя семікі, трэба вышукваць дакументы, і там Волкаў, Якубаў, это святыя людзі, якія зараз працуюць у архівах і нешта вышукваюць нават у замежжы, напрыклад. Але гэта вельмі часта застаецца альбо іх уласным здабыткам, альбо здабыткам вось кніжак тыражом там 100 экземпляраў, а можа быць іх больше не трэба, таму што паспаліты чытач, он пачне чытаць і сойдёт с ума, як кажуць, да? Ну шалее просто. Ну якія соймікі, там нейкі там Іван там Мікулевіч там штосьці прадаў за 30 коп грошаў, і што далей? Ну, такое запрашэнне да добрага сна, да? На дабранач, то есть пачытаць і заснуць. А папулярнай літаратуры няма, таму што, мне здаецца, папулярызатары гэта асобны кластер людзей, которые менавіта робяць вот эту вот абгортку і даносяць да чытача. А гісторыкі, ну, з усёй павагай, да, вот вельмі часта сварымся і ў Фейсбуку, і асабіста, таму што стварыўся такі таемны масонскі ордэн, маўляў, вось у нас есть вельмі важныя веды, вось мы іх ведаем, але мы никому не расскажем. Вот читайте, шукайте наши PDF-ы докладов з наших конференций где-нибудь там в интернете. Не можете знайти? Ну, это ваши проблемы, это не наши проблемы. Просто вы там не адукаваныя, а ваши этой популярные программы, ну, это же для детей, это для першаклассников, это такое нецікавае. А, ну, вот памятаеце, як бы шмат бочак кацілі на всех этих Тарас, Дзержинскі, вось такія папулярызатары, якія, ну, вельмі кандова часто это рабілі. Па-расейску выдавалі кніжкі, нацягвалі там факты, адныя факты на іншыя, але я бачыў сапраўды, як там на Валадарцы, на Зоне, калі это яшчэ было все можна, людзі чыталі вось іхныя кніжкі. Они не чыталі там Краўцевіча, они не чыталі там Волкава, Якубава і іншых там цікавых людзей. Они чыталі вось тое, што маглі зразумець. Там, дзе цікава, можа быць, недзе эмацыйна зараджана, патлумачаны нейкія факты. Вось мы не расейцы. Расейцы это все москалі. Нам они там не цікавыя, не патрэбныя, это Орда, это все Азія. И людям часам патрэбныя вось такія простыя тезисы. Той просты тезис, который ты можешь прочитать, а потом в курилцу переказать іншаму. Ты не перекажешь у курилца іншаму про сем'і і семікі і про там доўгі радавод Каліноўскага, колькі у яго было цётак, якога не былі веравызнання. А вось такія рэчы эмацыйна зараджаныя, ты вот Альгерт наш под Москвой там хадзіў, кап'ём трос, вот это прикольно, мы классно. І такога не хапае, але тут же пытанне яшчэ дзяржаўнае, то бок все это ідзе ад сістэмы адукацыі, то бок чалавек мае знаёміцца з усімі падставовымі фактамі ў школе, насамрэч, каб мы нормально расказалі і пра Альгерда, і пра Каліноўскага, і пра Касцюшку, а далей праз папулярызацыю чалавек вось на гэтыя косці нарасці ўжо мяса, то бок ужо дадаў нейкую вось нешта дадатковае. Як у Польшы, все палякі ведаюць, хто такі Ягайла, хто такая Едвіга, што там паміж імі было, што такое Унія Любельская, але ў Польшы колькі тых жа часопісаў, нават папяровых, не кажучы пра YouTube-праграмы, колькі тых часопісаў гістарычных, процьма. Кожнае выданне, кожная газета мае дадатак яшчэ гістарычны. І яны перакручваюць увесь час тыя самыя рэчы, там пра Баторія, там пра караля Уладзіслава, пра Яна Казіміра. І яны вот нешта новае пад это падкідваюць, але для гэтага у чалавека павінна быць база. Ён са школы, з ліцэя, з універсітэта павінен нешта ведаць. У нас такога няма. Таму я скажу такую, может быть, непопулярную рэч. Не будзе у нас нейкага прорыва на гістарычным фронте, на фронте гістарычнай свядомасці без нармальнай адукацыі, цэнтралізаванай, каб дзяржава просто закладала асновы, а пазней ужо на гэта нешта можна было нараджваць. Усё упіраецца у адукацыю выключна, а як наконт таго, што а можа беларусам гэта і не трэба? Ну, я не думаю, што не трэба. Кожнаму хочацца ганарыцца
чымсьці са свайго мінулага, сваім нейкім радаводам. Інакш такі шлях самаадмаўлення. І Нормально, так колькі дзесяцігоддзяў, калі не стагоддзяў шлі па гэтым шляху, і нормально, радасныя такія, а мы тутэйшыя, мы якая беларуская мова, я не па-беларуску гавару, а па-нашаму, па-простаму. Якія беларусы, не беларусы мы? Ну, так ва ўсіх было. І палякі якія-небудзь пад Кракавам в пачатку 19 стагоддзя, я вельмі сумнюся, што яны былі вялікімі польскімі патрыётамі пагалоўна. Это людзі, якія толькі вылезлі, ці яшчэ не вылезлі з паншчыны, з прыгона, калі там в Аўстра-Угоршчыне адмянілі 1848, здаецца, год, калі там вясна народаў была. Это былі тыя самыя па свядомасці людзі. І паляк з-пад Кракава мог абсалютна не разумець, чым яму важны і патрэбны такі самы паляк з-пад Сакулкі. А што ў іх агульнага? А нічога, таму што і яны жывуць в розных месцах, яны размаўляюць на вельмі розных мовах. У них нават рэлігія можа быць розная. Там той каталік, а гэты, а можа быць той праваслаўны, а можа быць той там уніят, напрыклад. І атрымліваецца, што все гэта Польша змяніла ўжо ў часы, калі Пілсудскі збудаваў сваю дзяржаву. І з'явілася сістэма адукацыі, все ж таки масавая. І тады чалавек са школы разумеў, ага, я паляк з-пад Гданьска ці з-пад Кракова, і у нас ёсць нешта агульнае з чалавекам з-пад Ломжы. Вось мы, і за нас есть яшчэ Міцкевіч, у нас есть доўгая гісторыя, у нас есть літаратура, у нас есть свае героі, і вось тады вось это все абрастае в такую масу. А беларусы, у нас з дзяржаўнасцю просто не пашчасціла. У нас не было нават таго 20годдзя міжваеннага, каб нешта сваё збудаваць. Тое, што было ў літоўцаў, латышоў, з тых жа палякаў, каб закласці вельмі важныя асновы. І таму вось трэба зараз это неяк навёрстваваць, але фінальную нейкую кропку мы зможам паставіць толькі тады, калі дзяржава ў гэтым будзе зацікаўленая. Дзяржава са сваімі інстытуцыямі, тут мы перейменуем вуліцу правільна, тут паставім правільны помнік, а тут зробім нармальную вайсковую акадэмію імя там Хаткевіча, напрыклад. Добра, дзяржава, я цалкам згодны, таму што тую ж самую сістэму адукацыі выбудоўваць, гэта безумоўна ад дзяржавы залежыць, але дзяржаву будуюць людзі. Значыцца, беларусам вот такая дзяржава і трэба было, калі яны такую пабудавалі. Тут же пытанне, хто перамагае, хто пераможа. То бок вот Лукашенко збудаваў такую дзяржаву, якая яму зразумелая, яму простая, і это ж вот як старое пытанне, чаму няма ідэалогіі у сістэмы Лукашэнкі. А таму што яму она не патрэбная. Яму не патрэбна, і ён будаваў такое. І беларусы цягам панавання Лукашэнкі перыядычна час ад часу выходзілі, пратэставалі там супраць фальсіфікацыі на выбарах, там яшчэ за нешта такое. А калі яны хоць раз пратэставалі супраць закрыцця беларускамоўных школ, за вяртанне нейкае там, я не ведаю, там беларускай годнасці, ідэнтычнасці, ўсяго гэтага. Па нацыянальных пытаннях, калі яны што выказалі? Беларусы в этом плане денационализованные вельмі моцна. Это ж стары працэс, і нават который не ад Машэрава пачаўся, а значна раней. І у нас же ёсць такая тэза, што у нас нацыя недафармаваная, она не скончаны гэты сам працэс. І ўвесь час вось як толькі нешта пачынала фармавацца, нейкія такія прыходзілі змены, якія там заміналі там. Вы згодныя з гэтым тэзісам? Что недоформованная нация, безумоўно. Нема вот этой финальной перемоги, вот этого переходу у такое самостойное жыццё, что вось мы сами, у нас есть чым ганарыцца, мы свою свободу сами выбаралі. То есть, каб ніхто не змог сказаць, что вось беларусам незалежнасць упала як мех з бульбай на галаву, ты, напэўна, чуў такія тэзы там пра пачатак 90-х гадоў. Нават калі браць пра часы БНР размаўляць, тады не быў яшчэ нават скончаны этап накаплення матэрыяла і этнаграфічнага, і гістарычнага. То бок беларусы яшчэ не зразумелі, вось хто мы, в якіх мы межах, а які ў нас герб, можа быць пагоня, а можа быць не зусім пагоня. І тут развал расійскай імперыі, і трэба тэрмінова нешта рабіць. І па хадзе прыдумваць, ці ў нас будзе герб з косамі і снапамі, ці ў нас будзе пагоня, в якіх мы межах, а якая ў нас гісторыя. Это все атрымлівалася, трэба было вырашаць па хадзе. І вось весь час нас вось не да таго. І плюс дадамо такія рэпрэсіўныя умовы, то бок мы ж не ў беспаветранай прасторы вось усім гэтым займаемся. То бок заўжды ёсць нейкія канкуруючыя фірмы, умоўна кажучы, з захаду, з усходу, з поўдня, з поўначы, которые на нешта прэтэндуюць. І адсюль это феномен тутэйшасці, што вас усіх з вашымі всімі этымі ідэямі, вось там
сёння выгадна быць палякам, я вось пашукаю карані адпаведныя, а вось заўтра выгадна ўзгадаць, што у меня там дзедушка Берлін брал, і вось я на бачнае месца вось куды-небудзь гэты факт сабе буду выстаўляць. Ну вось так. А калі ўжо ўсё ж такі будзе нейкі прарыў, менавіта палітычны прарыў, тады нацыя сфармуецца, і тады працэс будзе скончаны, бо это будзе перамога. Беларусам жа чаму яшчэ вось вельмі часта вот шмат што я чуў, што, маўляў, ваша беларушчына – это такая ідэалогія лузераў. Вы ж заўжды прайграеце. Вы прайгралі і з БНР вы прайгралі, і са ўсімі сваімі падполлямі, партызанкамі прайгралі. А потым былі на службе і ў немцаў, і ў палякаў, і ў літоўцаў. І все у вас как-то вось неяк так не атрымліваецца. І з Лукашэнку, колькі вы ўжо яго скідваеце? Ну, калі вы там яго скінеце? І это кажуць людзі, якія самі беларусы, і вось яны чакаюць, што вот нехта гэта зробіць, і тады, мажліва, мы вот прымем вашу эту всю беларускую ідэю, можа, Тарашкевіч нават прымем, калі плаціць яшчэ будзеце за это все. То бок, гэта пытанне, мне здаецца, все ж такі перамогі волевой, палітычнай, каб беларусы паверылі ў сябе і паверылі, што гэта нечага каштуе. Вся эта беларушчына – это нешта важнае. Наколькі ўсё ж таки зараз любяць казаць про тое, что ну можа вот так вот глобальна як нацыя там не дафармаваліся, але мы будуем грамадзянскую нацыю, і она у нас нормальна. Яшчэ там размова про палітычную нацыю, а там яшчэ там што-нибудь там перайшоўшы на пытанне нацыя будаўніцтва і нацыяналізма, раскажуць про які-нибудь там інтуітыўны і нацыяналізм, што-нибудь вот такое. То есть вот яно звязанае ці не? Ці это ідзе агулам? Калі нема недафармавана, то яно ўсё недафармавана. Ці можа быць грамадзянская дафармаваная нацыя, а палітычная яшчэ не. Ну, это нейкія такія складаныя вельмі такая алхімія, што там дзе дафармаваная, а што не, ну, трошки жудасна гучыць. Мне здаецца, ну, цяжка про это размаўляць зараз, што дзе, па-першае, дзе дафармавана. Вот в Беларусі дафармавана, ці ў замежжы дафармавана. У нас ногал мы ідзем да таго, што там будзе нейкі асобны від беларусаў, а асобны від беларусаў будуць беларусы замежжы. І яшчэ паміж імі будзе дзесятак расколаў, хто за каго, хто якой ідэі трымаецца, хто палітычны, хто беларусізаваны, хто апалітычны. Я прызнаю Беларусь як каштоўнасць, як сваю дзяржаву, але я размаўляю па-расейску, а не, а вось для мяне самае важнае – это беларуская мова, і без беларускай мовы все астатнія не беларусы. А калі Лукашенко загаворыць па-беларуску, то гэта будзе і нармальна. Да, тады свет наогул перакуліцца, і все стане з гары на галаву. Ну, вось в Фейсбуке все это тоне в таких дыскусіях, але я бы больш спакойна да этого ставіўся. Тут сапраўды пытанне просто перамогі, пераможцы, калі той чалавек, тая каманда, которая вырашыць галоўныя праблемы беларусаў тут і зараз. Пытанне свабоды, нармальнага шляху развіцця, нармальнасці, стабільнасці ў хорошым сэнсе слова, развіцця, перспектывы. Вось той чалавек і зможа сфармуляваць ту ідэю, якая будзе прынята іншымі. Все астатнія спектры нацыянальных ідэй, свая ў Пазняка, свая ў Северынца, хрысціянская Беларусь, свая ў ну, так ось, у каманды, умоўна кажучы, светлай памяці Зісера, маўляў, вы працуеце, мы беларусы ціхія, працавітыя, все будет хорошо, мы вот самі вольёмся в Европу. У всіх свая гэтая нацыянальная ідэя. Але мне здаецца, што куды больш шансаў свой варыянт ідэі будуць навязаць іншым беларусам будзе у таго, хто вырашыць праблемы беларусаў, верне, свабоду і законнасць у Беларусі. І тут мы вяртаемся да, скажем, 20-го года. Калі я падчас маршаў падыходзіў да людзей, якія усе стаялі пад бел-чырвона-белымі сцягамі. Ну, там ужо там пасля 10 жніўня ўжо не маглі стаяць і ў адной руцэ трымаючы бел-чырвона-белы, а ў другой чырвона-зялёны. І было так: я супраць Лукашенка, але за Пуціна. Я супраць Лукашенка, але не гаварыце са мной на сваём беларускам языке. І вот як вот з гэтай мазаікі сфармаваць нешта беларусацэнтрычнае? Ці магчыма гэта ўвогуле? Штучна ты не сфармуеш, ты в мозг не залезеш кожнаму чалавеку. Але я кажу, я пра моц лідара і моц той каманды, якая менавіта вырушыць беларускія вот эти ключавыя пытанні. І тады з іх людзі будуць браць прыклад, аглядацца і вось рабіць таксама высновы. Тое, што была каша ў галовах у 20-м годзе, оно не дзіўна, а як было ў 10-м годзе, а як было ў 6-м годзе. Зараз вот ты часы ўзгадваеш, вось, это былі ногул змрочныя часы.
калі малады фронт, які было пару десяткаў чалавек, лічыўся масавай моладзевай арганізацыяй. Вось, ці там нейкая партыя, которая на паперах налічвала там нейкія там 1000 чалавек з чымсьці, это вот была вот салідная палітычная партыя, якая будзе высоўваць кудысьці свайго кандыдата, а людзі пра гэта ведаць не ведалі. Вось гэта быў жах, вось тады быў жах. Там, калі вот ты уходзіш по пустому гораду, расклейваеш гэтыя улёткі, а людзі іх нават не чытаюць, не паглядзяць, о, по-беларуску, ну его нафиг нейкая там херня там нейкая. Таму 20-й год это просто наступная прыступка быў, а тое, што ў людзях было намешана ў галаве. Да мне таксама такія падыходзілі, вот такі дзядзька падыходзіў, он бізнесам займаўся, кажа, здорово, мы давно вельмі не бачылись, он таксама на адным з мітынгаў кажа, а я раней думаў, што Путин нормальны мужик, ну он такой солидный, там все правильно, кажа, это наш дурак, так и Путин такой же. Ну вось, то есть люди открывают для сябе нейкія падставовыя рэчы позна, але все адно открываюць. Все адно оно ідзе нейкае вот фармаванне. Таму я бы вось так не казаў, што вось калісьці было добра, а зараз незразумела што. Все ж таки гэтыя змены, яны адбываюцца ў свядомасці людзей, але дафармаваныя, сфармаваныя. Яны ўжо будуць по выніку нейкіх пазітыўных менавіта пераменаў у нашай краіне. Ну, а зараз... Просто я вот думаю, прыйдзе... То есть... Я прыгадываю сваю размову с Бабарыкам на там у 20-м годзе на пачатку лета. І калі мы тады вельмі абураліся яго гэтым словам про тое, што ну спачатку трэба нечага дасягнуць, вот там эканамічнага нейкага дабрабыту, там нешта вот устаканіць вось гэтую эканоміку, дабрабыт, там яшчэ парадак навесці, а потым будзем гаварыць там пра беларускую мову, адукацыю, ўсё астатняе, там гадоў праз 5. Ну, можа, нават троху болей. І мы так, ну як же ж так? Это правільны атрымліваецца падыход, ці як? Ну, тут такая штука, каб Бабарыкі атрымалася, ну, раптам, нейкім фантастычным свеце ў паралельнай рэальнасці. Мажліва, і яго падыход бы спрацаваў. Але ў яго не атрымалася. У Пазняка не атрымалася. То бок мы можам вот накапліваць калейдаскоп вот этих варыянтаў, цэлую бібліятэку. У кожнага вот свой падыход да таго, што будзе пасля. Але вось гэты вот это што будзе пасля, наступіць пасля перамогі. І атрымліваецца, што ніхто з аўтараў вось этих вось цікавых варыяцыяў нацыянальных ідэй і што рабіць з нашымі нацыянальнымі пытаннямі просто не перамог, не сеў за рычагі ўлады і не вырашыў всех гэтых пытанняў. Не перамог. Вот мы скажем, БНР не перамагла. Так. Але не перамагла, таму што масава простыя людзі яе не падтрымалі. Можа, ім не была блізка гэтая ідэя як сваёй дзяржавы, так і сваёй беларускай менавіта дзяржавы. Пазняк не перамог, а можа быць таму, што людзі спалохаліся. Я разумею, прапаганда таксама спрацавала пэўным этапе. Да гэтага часу нам расказваюць, як там Пазняк сказаў, што чемодан вакзал Россия, там калі не по-беларуску, хотя такога не было, і закон аб мовах быў прыняты яшчэ камуністычным верхоўным советам. Але Пазняка не падтрымалі, таму што ой, там же ж по-беларуску будзе. Там же ж вот нейкая там беларусізацыя і беларуская Беларусь павінна будзе быць. Можа, таму і не атрымалася, таму што людзям гэта не патрэбна. Ну, па-першае, грамадства ж моцна змянілася і з 1918 года, і з 94 года, і катэгорыямі 94-го зараз апеляваць ну, ніяк немагчыма. Ні ў якім ракурсе, ні ў ракурсе жыцця людзей, узроўню жыцця, ні ў ракурсе стаўлення да нацыянальнага. Потому што я вось памятаю той час, канец нулевых гадоў, калі сапраўды людзі там не разумелі, там, што такое гарбата, што такое цукар. І калі вось моладзь, она там беларускамоўнай троліла этих прадавачак на каких-нибудь вакзалах, там, мне гарбату с цукрам, что там, не понимаю, что вы говорите там на своем польском языке где-нибудь в другом месте. Вось. Гэты час прайшоў уже. Гэты час прайшоў, але у нас есть такая заўжды нібыта адгаворка, што вось нас не падтрымалі, таму што вот народ дрэнны. Народ не саспеў, народ дрэнны, але трэба ж покопаться трошки і ў праблемах тых палітыкаў, которые прапаноўвалі і нешта рабілі, але нарабілі кучу памылак. Ну, то бок БНР, это стандартны прыклад, это ж не то, что народ ад іх адвярнуўся. Это людзі просто, будучы першапраходцамі, будучы невопытнымі палітыкамі, не маючы нічога агульнага часта з палітыкай, нарабілі кучу памылак. І найперш яны не думалі там ні пра войска, ні пра фінансы. Это была дэкларатыўная дзяржава. Они задекларовали тое, што вось ёсць Беларусь такімі межамі, ну і все.
А далей вось ну что вот давайте нам Беларусь, а ніхто не дасць, потому что все агрэсіўныя і твоей улады будзе столькі, колькі тэрыторыі ты можаш заняць. Каб занять, вот, трэба вот это все слова про тое, что а вот кайзер нас не падтрымаў. А это все ерунда, потому что якія былі фатальныя сітуацыі у прыбалтыйскіх дзяржаваў Балтыкі, якая была фатальная сітуацыя у латышэй без традыцыі дзяржаўнасці, з кучай немцаў, з кучай тых белагвардзейцаў, но яны выстаялі, настаялі сваю дзяржаву. У фінаў што было все проста, таксама было непроста. Просто ну, у нас атрымліваецца, што гэты палітычны праект не адбыўся не з прычыны таго, што людзі дрэнна ставіліся да беларушчыны, а з прычыны палітычных памылак тых, хто стаяў у руля. Да пазняка, ну, я не буду аналізаваць тое, што там было ў 94-м годзе, але мне здаецца, тут таксама не все так проста. Это вельмі простая адгаворка сказаць, што от беларусы, яны просто былі моцна саветызаваныя, таму вось мы вось яны не падтрымалі пазняка, а пазняк ён хорошы, святы чалавек, а беларусы дрэнныя. Не так все просто. Трэба аналізаваць гэтыя памылкі, трэба, ну, калі палітык, ты ж маеш быць в палітыку. Вось самае простае пытанне, которое, ну, я перыядычна камусьці задаю. Хто з палітыкаў падымаў пытанне вяртання зямлі аднятай у 39-м годзе? Ну, вось хто? Вось, здаецца, у пазняка, дарэчы, штосьці такое было в праграме, а пазней, там, ні Меленкевіч, ні просьма кандыдатаў 10-го года, ні пазнейшыя палітыкі. Ну, я такога не бачу. А гэта балючае пытанне для людзей. Ну, прынамсі, у заходняй Беларусі агромністая колькасць людзей, якія і дзецям сваім, і внукам кажуць, вот там было наше поле, калі-небудзь оно вернецца, а у нас ляжаць дакументы, мы вот вернем. А чаму не падняць такое пытанне? Это ж чыста палітычнае пытанне, з которым ты можаш гуляцца. Чамусьці не? Ну, чаму это не важно, что ли? Важно. А чему его не поднимают? Ну, потому что это может быть земли, да мы тут историю свою направо и налево раздаем, там частку Литве, частку Польши, частку, магчыма, нават Украине, и что? А вы тут про землю кажете? Ну, я про то, что... Перадел тут хочете третью сусветную распачать? Ну, что программы, ну, вот ты ж палітычныя, яны нейкія вот неуцямныя. Ты згадаў Бабарыку. Ну, я таксама памятаю, як Бабарыка казаў про то, як выпіць з Пуціным нам бурдершафт падчас сустрэчы ў горадні, там, щось такое гучала. Ну, оно все такое незразумелае. І чалавек прыходзіць, слухае гэта. Ну, да, вот хороший дядька. Ну, а вось гэты вот вусаты, у него власть, он вот держит, что-то делает. Программы неуцямныя, может быть, там, недзе дзеячы неуцямныя, недзе рашэнні памылковыя. І калі вот гісторыя памылак, она накапліваецца, ну, чалавек не хоча ў этом удзельнічаць. Чалавек хоча удзельнічаць у тым, што працуе, у тым, што мае рэзультат. Ну, і беларусы, яны ж рацыянальныя насамрэч. Скажуць, беларусы, вось нацыя працы, вот беларусы любяць працаваць. Беларусы любяць працаваць, каб быў вынік. А калі ты працуеш, выніку няма, это ж трагедыя страшная для беларуса. Ён там ці зап'е, ці там, ну, с ума сойдет. І калі ты вот в тых же дэмакратычных структурах працуеш в гэтых партыях, там, хтосьці з 90-х, хтосьці з нулевых гадоў, а выніку няма, ну так і што? Ну, это трагедыя, таму не дзіўна, што гэты рух змяншаецца. Калі было в акно магчымасці ў 20-м годзе, ну, агромністая маса людзей это падтрымалі. А калі людзі пасля ўбачылі, што вось тут і зараз выніка няма, а будзе ён, мажліва, я не ведаю, у якім пакаленні, праз колькі гадоў, ніхто не ведае, ну, тады людзі вось апранулі тыя шэрыя піджакі, шэрыя пальто і пастараліся зліцца з асфальтам. Таму не дзіўна, што вось зараз там не в Беларусі, часто на эміграцыі людзі, которые выязджаюць, тут-то уже можна сказаць, што ты беларус, тут-то уже можна прыйсці на мітынг 25 сакавіка, але не прыходзяць, таму што не бачаць за гэтым нейкай перспектывы. За гэтай актыўнасцю мае быць нейкі результат, які яны не ведаюць. Ну і магчыма, няма таго, хто ім это патлумачыць. Да тэмы, у прынцыпе, нашай галоўнай нацыянальнай ідэі, але таксама трошку вернемся ў гісторыю. Я неяк з год таму абсалютна выпадкова тут у Варшаве патрапіў на лекцыю нашага выбітнага гісторыка Смалярчука, якая так і называлася «Беларуская нацыянальная ідэя». Нечакана, да, так. Вот таму і завітаў, не мог прайсці міма. І, безумоўна, по словах Смалярчука, ну, как бы вот Кастусь Каліноўскі гэты той чалавек, які стаіць ля вытокаў беларускай нацыянальнай ідэі. Але вот што мне зачапіла ў яго аповедзе. Ён кажа, што насамта рэч нічога такога беларускага нацыянальнага ад самага пачатку у Каліноўскага не было. Яны проста вырашылі
падняць паўстанне супраць расійскага прыгнёту. Падняць паўстанне, безумоўна, яны разумелі, што для того, каб падняць, трэба, каб у іх былі, ну, той, хто за імі пойдзе. Штыкі, народ. І яны пайшлі ў народ. І кажа, фраза асноўная гучала так: гэта не Кастусь Каліноўскі сфармуляваў нацыянальную беларускую ідэю. Гэта калі ён пайшоў у народ, калі пранікся, вот это, вывучыў мову народа, пранікся духам народу, гэта беларуская нацыянальная ідэя сфармавала Кастуся Каліноўскага. Вось вот ён прыйшоў, а нацыянальная ідэя, яго ўжо беларуская, якая дзесьці там вот жыла ў глыбінях таго народу, яна яго захапіла, падхапіла і понесла ўжо так вот, як нацыянальнага беларускага лідара. Я даслоў пра тое, што вось зараз, калі нейкая там альбо лідар, альбо сіла пераможа, то яна зможа навязаць, ну, как бы, прынесці, как бы, прасунуць нейкую вот сваю нацыянальную ідэю для беларускага грамадства. То есть там, атрымліваецца, нацыянальная ідэя зрабіла з чалавека Каліноўскага, то есть лідара, а тут вот ужо лідары са сваёй нацыянальнай ідэяй, са сваім бачаннем нацыянальнай ідэі будуць сфармаваць нешта, вот, ляпіць з беларускага грамадства. Ну, про Каліноўскага, насамрэч, тут не все так просто. Ну, правильно то, что ты кажаш, але я б не сказаў, што беларушчына, ось тое асяроддзе, оно сфармавала з Каліноўскага беларускага. В прынцыпе, лідара. Каліноўскі сам себе фармаваў як лідара, просто ён быў, мне здаецца, на мою сціплую думку, лідарам фармата Нечаева. То есть он быў таким дэмакратам, народнікам, радыкалам, который все жыццё бы паклаў на дасягненне сваёй мэты. І чыста па чалавечых якасцях, мне здаецца, его было куды больш агульнага з якім-небудзь там, ну, скажу страшную раз, Дзяржынскім, так, который прайшоў те катаргі, тюрьмы, і у яго была там мэта змагацца з царызмам. Больш агульнага, чым з чыста па-чалавечы, чым з Купалам, ці там, не ведаю, з прэзідэнтамі БНР, там, Крычэўскім і Захаркам. Больш было агульнага менавіта з такім вот бескампрамісным барацьбітом. Просто Каліноўскаму явно было неутульна в этом польскім полі, культурным і палітычным, а ён хацеў вось ісці да народа, а калі народ тут беларускі, ну, значит, трэба да беларускага народа ісці. Калі б тут лапары жылі, фіны, ці там яшчэ хто-небудзь, ну, он бы вывучыў чухонскую бы там якую-нибудь мову. Ну, ён есть з дзяцінства ведаў, то бок там же ж Мастаўляны, Свіслач, ён это чуў як бы з дзяцінства, але іншая справа, што ён не быў класічным нацыяналістам, безумоўна, в нашым разуменні, ці там в разуменні 20-го стагоддзя. Это быў іншы час, это быў такі народнік, то бок ён недзе апярэдзіў свой час. Нам ад яго важна такая традыцыя змагання, такая дэмакратычная спадчына. А пра фармуляванне, ну, тут пра Багушевіча, напэўна, хутчэй, таму што Багушевіч шмат, прынамсі, даў народу, як это, выплакацца, то есть нейкія вось такія, выказаў тое, што ў людзей было ў галовах, то, што было на языках, он то выказаў у сваіх паэтычных творах. Прычым з Багушевічам таксама цікава, ён жа пасля паўстання правёў нейкі час ва ўкраіне, і ёсць версія, што ён менавіта пад уплывам Шэўчэнка вось дайшоў да сваіх вось гэтых ідэяў, як трэба вось гэты народны боль выказваць, як ты это маеш фармуляваць, вершаваць, і як ты это маеш все даносіць. Ой, загаварыўся, забыў, пра што было пытанне. Пра тое, што то есть часы змяніліся, і калі раней, вот, ну, калі верыць Смалярчуку, то как бы нацыянальная ідэя фармулявала постаць, то цяпер вот постаці, якія змогуць нешта дасягнуць, даць, прынесці, атрымаць уладу і прынесці людзям свабоду, яны ўжо будуць сваю ідэю нейкую прасоўваць. Так, безумоўна, то бок калі б такі магло бы так в часы БНР, і зараз можа быць так, калі б это быў пераможны праект, калі б БНР, ну, не хаця б не тая каманда, той же Скірмонт, пра которого Смаленчук шмат пісаў, калі б ён стаў там в топах, напрыклад, магчыма, і паўстала б гэтая Беларусь хаця б на 20годдзе до 39-го года, это была б зусім іншая гісторыя. І Скірмонт са сваім арыстакратызмам, безумоўна, аформіў бы беларускую нацыянальную ідэю трошки па-іншаму,
не ў лапцях, не з гэтай ось там з рванымі лапцямі, з нейкімі дзярушкамі, там тынам паваленым, а неяк бы ён-то прыгожа бы апрануў. Вот, дарэчы, пра гэта было сказано пра тое, як там боль вось гэты вось паказаць. І часам я так думаю, можа быць нежаданне как бы так далучыцца да беларускасці, да вот сказаць горда, что я беларус, вось таму что ёсць вот гэта пастаянная боль, гісторыя бяды. Да, вот ты читаешь классикаў наших, усё, что у тебе есть такое ўражанне, что это я мужик беларус, там бедны гаротны, у лапцях, і вот там праз вякі, праз гады, уткнуўшыся тварам там вачыма у глебу, у гэтыя нейкія бруд, у гэтыя лапці, так вот скорчыўшыся, прэ некуды сваю крыўду. Усім накласці на гэтую яго крыўду з аднаго боку, з другого боку там нейкія іншыя народы, там шашку нагала, чуб на бок і папёр даказваць сваю праўду, сваю гонар і годнасць, а гэта ўсё прэ. І ты думаеш, мне тут трэба станавіцца ў калону гэтых во, што пруць некуды сваю крыўду. Ну, я думаю, что шмат у кого такая траўма. Беларушчына як такі суцэльны знак бяды, як такая суіцыдальная гісторыя, з якой ты, в прынцыпе, не хочаш мець нічога агульнага. То бок, напрыклад, в школе, калі я чытаў Белліт, мне это жутко напружвала. То бок, таму што это была просто нейкая такая беспрасветнасць абсалютная. То бок, нават гераічныя людзі, там, быкаўскія героі, яны ўсё адно сканчалі чым? Смерцю. То бок там это гісторыя без хэппі-энда. Ну так навошта табе в яе ўключацца? То бок ты, ну што, суіцыдальнік, ты хочаш як бы для сябе такога. Я думаю, што это ці адмыслова так выбудаваныя кімсьці, адфільтраваныя, ці от выпадкова так прыпала, што сапраўды вельмі шмат гэтай бяды. Але, безумоўна, Багушевіча мы не можам выкрэсліваць, таму што ну, гэта такі этап. Народу трэба было выплакацца. Іншая справа, што наступнай генерацыі літаратараў трэба было ўжо пісаць больш нешта, напэўна, узнёслае, то бок падарыць людзям шанец. Ну, ось як, напрыклад, ёсць быкаўскія творы, дзе ўсё сканчаецца дрэнна, а ёсць творы Юрія Станкевіча, дзе вельмі падобныя такія экзістэнцыйныя часта гісторыі, але ў яго часцей ёсць нейкі хэппі-энд. То бок герой перамагае злых ворагаў, але все ж таки он в канцы выжывае. Там збягае з турмы, там забівае сваіх крыўдзіцеляў, а не забівае сябе ўвесь час. Магчыма, нам просто трэба і в маскульце, і в нейкіх мастацкіх творах больш такога пазітыва і акцэнтацыі на такім пазітыве, таму што інакш, ну, гэта беда. А зараз, ну, ты цудоўна ведаеш, што у заходнім свеце пануе пэўны тренд на запатрабаванасць болю, стигматызацыі, і калі ты здымеш умоўны там фільм ці кароткаметражку, ці штось напішаш нейкі твор пра плач і бяду, у цябе хутчэй атрымаць грошы на рэалізацыю там здымак этого фильма, на друк этой книжки, чым ты напишешь некую героичную историю, як герой храброе сердце, герой забивает смока там и все остатнее. Вось як бы як не парадаксальна, вось з тых часоў багушевічаўскіх нашаніўскіх вось гэты боль ён перакачываў зараз, просто трапіўшы ў еўрапейскі тренд. Вот это страшно. Это правда страшно. Потому что про той же 20-й год дагэтуль шмат размазывается в тым ліку в мастацкіх творах і вось нейкіх таких гісторыях. Менавіта гісторыя болі. Не гісторыя того, што народ выйшаў. Народ, не гледзячы ні на што там, выйшаў, выстаяў, паказаў як бы сваю пазіцыю, але гісторыя того, што ну да, было много болі. Але заставіць толькі боль, ну, гэта страшны варыянт. Тады наступного 20-го года не будзе. Тады ніхто наступнае пакаленне не захоча занурыцца толькі ў гісторыю болі. Взять нават палякаў, польскую гісторыю. Мы да іх часта сёння вяртаемся. Колькі ў іх было болі? Господи, это все разборы, это неудалые паўстанні, это ссыльные в Сибирь, якіх гнали там пешки, там праз Урал, это там суворовская резня в Празе варшаўскай. Куча всего, куча гісторый боли, куча гісторый смерти. Але што палякі вынеслі, каб сфармавацца як нацыя, каб ужо ў пакаленні Пілсудскага эту свабоду адваявала? Гісторыя геройства. Мы з Наполеоном шлі, як мы браво шлі, як мы класна там білі маскалёў. Мы ў гэтых паўстаннях як гераічна ваявалі. То бок гісторыя болі была, але ёй было сваё месца, она не ставілась на першае месца. І ў выніку сфармавалася тое пакаленне, тыя хлопцы, з якімі Пілсудскі менавіта быў в легіёнах і збудаваў пасля сваю дзяржаву. То бок правільна былі расстаўлены акцэнты. За крыўды мы помсцім, але гераічны чын мы
наследуем. Расстаўлены якім акцэнты? А я не Надышло ведаю, дзяржавы не было? вось напэўна літаратарамі всякімі там сінкевічамі цудоўнымі мажліва там ну да не было нейкага аднаго інтэлектуальнага цэнтра нейкай інстытуцыі якая там выдавала паценты вот ты пішаш гэта а ты тут вот тут падправ тут больш гераічнага менш трагічнага ну вось неяк так склалася калектыўны разум нацыі вось у выглядзе інтэлектуалаў якія стваралі прадукт яны вось так расставілі акцэнты у нас чамусь увесь час ёсць такое вот з'язджанне ну тэму боль дрэнна все трындзец і трэба самім там на могілкі паўсці і закапвацца. То есть калі з іншага боку паглядзець на словы з якіх мы пачалі той дзяўчыны вы ціха гаварылі то можа быть яна і права? У нейкім сэнсе так я думаю што ёсць адказнасць творчых элітаў інтэлектуальных элітаў за расстановку акцэнтаў мы шмат гаворым у нас шмат разумных людзей шмат інтэлектуалаў але магчыма ёсць нагода задумацца пра што мы гаворым альбо в якой меры мы гаворым пра адно в якой меры мы гаворым пра іншае. Два пытання вот так можа быть коротко бо мы паціху уже до завяршэння набліжаемся. Першае мне патлумачылі чаму мы зараз вот у нас нічога не атрымліваецца ну прынамсі вот апошнія там гадоў 100 патлумачце мне вельмі цікава. Падчас прэзентацыі ў Празе да мяне падышлі там два мясцовых беларусы і сказалі сама назва беларусы гэта чорная метка на нашай нацыі пакуль мы не вернем сабе назву ліцвіны то вот эта чорная метка это знак бяды які нам не прывядзе да ніякіх зменаў і перамогу можа і праўду? Ну ты ж разумееш што вся эта канспіралогія она расце калі нешта не атрымліваецца колькі ты канспіралогіі было ў тых жа украінцаў маўляў трэба пераназвацца в Русь все наши беды ад того што мы Украіна альбо трэба памяняць сцяг да гары нагамі то есть жоўтыя там а сінія там таму што вось гэты сцяг он неправільны і ад гэтага все наши страшныя беды і мне здаецца што в беларускім выпадку гісторыя вельмі падобная тому что калі вось ну як у сям'і вось нешта не выходзіць а вось все з-за того что ты неправильно мыеш посуд вось ільбо там вот там висит картина давай картину перевесім і вот жыццё наладзіцца а вось з гэтага все мы шукаем нейкія дробязі это нормально то бок в таким вот дэпрэсіўным стане ну на жаль як мы знаходзімся вельмі часто счуваць галасы тых людзей которые кажуць а вот все з-за того что вось тут картина висит на неправильном месте мы беларусы а не ліцвіны ну а немцы чаму яны вот Deutschland а не Германія напрыклад ну шмат было ў розных народаў розных назоваў ну не в гэтым справа не ў назове справа ў тым каб просто расставіць на свае месцы патлумачыць там чаму Беларусь чаму Каліноўскі чаму мы вартыя сваёй гісторыі галоўнай вартай сваёй будучыні то бок гісторыя наш не такая некая самакаштоўнасць вот каб вот вы тут гісторыю занурыцца і глядзець назад увесь час гісторыя нам патрэбная для чагосьці у будучыні то бок прааналізаваўшы гісторыю перамогаў і памылак зрабіць класную будучыню пабудаваць той беларускі дом в котором всем было бы класна в котором была б свабода закон зразумелыя правілы і свой парядак беларускі беларусы ж любяць парядак вось чым сэнс а літва літвіны русіны беларусіны ну можна про это паспрачаемся про гэта яшчэ гадоў праз 70 спадзяюся дажывем в Польше куча спрэчак таксама там лехемы по Польшамы як правільна у них есть ідэя гэтага агромністыя лехі маўляў продкі палякаў мелі такую таемную дзяржаву про якую ніхто не ведаў там ад мора до мора там ледзьве не на палову Европы паўсюдна ёсць нейкія безумныя трошки тэорыі в большай ці меншай меры гістарычныя не трэба на іх заастрацца і просто трэба прыняць што яны ёсць і будуць гэта дыскурс это дыскусія это нормально. Я про пабудову нашага там дома сапраўднай Беларусі там нейкай там ці беларускай Беларусі і про вось гэты мех які зваліўся з бульбай на беларусаў у выглядзе незалежнасці сапраўды шмат размоваў на гэтую тэму і сёння яны працягваюцца на фоне таго што мы бачым што кветачкамі перамогу не заваюеш і без крыві ніяк і скажем мае сябры з Украіны кажуць вайна з Расіяй как бы ніхто столькі не зрабіў для нейкай такой фармавання канчатковага украінцаў як нацыі
ці ўзмацнення нацыянальнага руху, колькі маскалі і вайна, якую яны распачалі, то можа быць без вот этой крыві, без вот нейкіх выпрабаванняў беларусы не змогуць зразумець, што ім патрэбна сваё і для чаго яно патрэбна. Як не страшна гэта вучыць, я думаю, што так. І калі б у беларусаў былі свае загінуўшыя ў 91-м, як у літоўцаў былі, все ж таки было б прасцей разумецца беларусамі і прасцей разумець, чаму гэта каштоўнасць, чаму наш сцяг каштоўнасць, чаму герб каштоўнасць, мова і так далей. Таму што толькі пераадолеваючы нейкія перашкоды, ты разумееш цану таго, што ты захаваў, ці таго, што ты адстаяў, ці таго, што ты забраў свой этот прыз, што ён не в латарэі табе выйграўся, да? Ты за капейку купіў гэты білет, і табе в латарэю прылецеў прыз. Не, ты працаваў, ты ішоў праз памылкі, ты все губляў, потым зноўку все это заваёў, і тады ўжо ты прыйшоў да чагосьці каштоўна. Гэты шлях важны. І ў гэтым каштоўнасць гісторыі. Таму калі ты глядзіш у ту гісторыю, ты разумееш, што не лёгкай цаной это все было куплена. Ну а зараз, на жаль, да, ты кажаш правільныя рэчы, і твои украінскія сябры кажуць правільныя рэчы, таму што без наўпроставага пераноса нейкіх гістарычных рэаліяў в сучаснасць, чаму Расія это геапалітычны вораг? Да вось таму, што Марыуполь, таму што вось гэта, а не толькі таму, што Батурин спалілі там в 18 стагоддзі. Вось тут оно і зараз, это расійшчына. Але з аднаго боку не хочацца беларусам жадаць ось гэтай крыві і гэтых сутыкненняў, а з іншага я па шчырасці не бачу варыянта і алгарытма, каб людзі все зразумелі на поўніцу без нейкай такой цяжкой складанай гісторыі, нават крывавай гісторыі. І ў гэтым вот, калі працягваць нацыяналізм, нацыянальнае пытанне, наколькі яно важнае і адметнае, ці трэба нам нейкія там вось гэтыя нацыянальныя рухі сапраўды і ў якім выглядзе, таму што зараз таксама шмат там размоваў пра тое, што там нацыяналізм па крыві, там па этнасе, гэта ўжо пройдзеныя этапы, там 18-19 стагоддзя, зараз мы калі кажам пра нейкі нацыяналізм, то грамадзянскі нацыяналізм, там вот как бы дзяржаўны нацыяналізм, дзе неважна, можа быць з пэўным сэнсе там на каком языке гаварыць і гэтак далей. Важна ці не важна? Важна. Мы не кажам пра нацыяналізм з кліше, то бок ніхто ж нікому не будзе чарапы меріць і сачыць, на якой мове ты з жонкай ці з палюбоўніцай у ложку размаўляеш. Ну, это ж як бы несур'ёзна. Але нацыянальны стрыжань у дзяржавы ўсё ж такі быць павінен хаця б для таго, каб беларусы гэты этап прайшлі. А далей уже, рабіце вы што хочаце. Ну, але просто мае быць гэты фундамент, мае яно быць зроблена. Просто тут важна што каб людзі, которые маюць нацыянальныя каштоўнасці, яны найперш не падыходзілі да сябе, пыталіся, а на якой ты мове размаўляеш? А чаму пішаш на наркамаўца, а не на Тарашкевіцы? Каб яны зрабілі нешта карыснае, вернулі гэтую свабоду і самі давалі прыклад тым, што яны размаўляюць па-беларуску, трымаюцца беларускіх каштоўнасцяў, і для іх гэта важна. І тады у нас працуе. Калі ты на першы момант ставіш менавіта прасоўванне, а часам такое вось агрэсіўнае, як часам бывае ў сацыяльных сетках, навязванне нейкіх там, хто на якой мове гаворыць, там, хто што любіць, якія кніжкі чытае, гэта не працуе. Працуе прыклад. Зрабі нешта карыснае, людзі пабачаць результат, а калі ты заангажаваны ў беларускія справы, ну, тады людзі да цябе пацягнуцца, захочуць быць такімі ж, возьмуць прыклад. Просто таксама чую час ад часу такія размовы пра тое, што вот вы кажаце там пра нацыянальную там пабудову нацыянальнай дзяржавы, там пра вяртанне з нацыянальных каштоўнасцяў, гучыць прыгожа, і само слово каштоўнасці добра, там это там культурныя, гістарычныя, усе астатнія каштоўнасці, але свет звяніўся, 21 стагоддзе, глобалізацыя, трансатлантычныя карпорацыі, а вы тут што собираетеся, муры пабудаваць з гэтых каштоўнасцяў і будете сядзець, а у вас там кібертрэкі, а вы там на Марс збіраецеся, а мы тут вот зато сядзім за мурамі, у нас усё па-беларуску, і мы малайцы. То есть сапраўды час змяніўся ці не змяніўся? А это форма самапавагі. То бок ты маеш мець сваю мову, свой запас тых каштоўнасцяў, ведаць свой радавод, што ты не там Іван без рода, без племені, а у тебя ёсць за плечыма нейкая доўгая гісторыя. Это такая заземлёнасць. Гэта надае упэўненасці ў сабе. Вось я цвёрда стаю на зямлі, я упэўнены ў сабе. Тут маё.
и там генотип людей, которые жили тут, там, ну, генетику трэба почитать, того ж Микулич, там не змяняўся апошнія, там, не знаю, 3000 гадоў. Вось люди тут жылі, і вось гэта наше. А про тое, што свет змяніўся, ну, заўжды так казалі, што свет змяняецца, все старое будзе неактуальна, але чамусьці, ну, сэнсы, яны не змяняюць адзін аднаго, яны наслаиваются. То есть это ідзе такое наслаенне, у выніку такі слаёны пірог. Чаму для евреяў дагэтуль важная і тэма Холокоста, і іх гісторыя, і этой сінагогі, которые дзе ў іх былі раскіданыя па ўсёй усходняй Европе. Ім чамусьці это важна. Супер прасунутая тэхналагічная дзяржава, але ім это чамусьці важна. І я думаю, што і ў іх з'явіцца павага да нас, у тых же евреяў, ці ў тых же палякаў, ці ў тых же літоўцаў, калі яны будуць бачыць людзей нацыянальна заангажаваных, людзей, для якіх сваё нацыянальнае будзе каштоўным. І гэта вельмі важная такая народная дыпламатыя, калі ты прыязджаеш на нейкія перамовы да нейкага паляка, і ён ведае, што ты патрыёт Беларусі, што табе важна свая мова, што ты не просто шэрая постсавецкая маса, незразумела, ці ты расеец, ці ты фіг пойме што. І ён тады будзе бачыць роўнага у табе. Як і тыя ж літоўцы, яны будуць бачыць, яны ж вот зараз чаму вот кажуць, вот прыехалі беларусіны, незразумела хто, па-расейску все гавораць, і вось прасцей запісаць это все в русский мир. А калі было па-іншаму, была б нейкая павага, так гэта ж і далей будзе працаваць. Калі мы вот верым, будзе вольная дэмакратычная Беларусь, і далей жа все это будзе працаваць. То бок і чалавек будзе себя адчуваць упэўнена, і табе будзе лягчэй весці справу, таму што ты будзеш размаўляць як з роўным, з тым жа украінцам, ці з палякам, ці з літоўцам. Вот і ўсё. Але наколькі небяспечнае, што той падзел, які мы зараз маем, грамадства на, умоўна кажучы, тых, хто з'ехаў, тых, хто застаўся, ён можа прывесці да таго, што калі муры рухнуць, умоўна кажучы, то, а мы там вернемся і такія радасна, вот, мы вам тут, глядзіце, нацыянальную ідэю, мы тут з Кіркевічам сфармулявалі. А яны скажуць, ведаеце што, давайте дуйце ў свае там Варшавы, Беластокі, Канады, Амерыкі і ўсё астатняе, і там, вот там, а мы тут самі, у нас сваё. Безумоўна, канфлікты будуць, гэта нават бясспрэчна, але, ну, паглядзіце гісторыю, колькі палякаў вярнулася, ці, прынамсі, фінансава вярнулася пасля эміграцыі 80-х гадоў. Тады ж з'ехала процьма народу па ўсім свеце, і там і в Штаты, і в Брытанію. Улічыць яшчэ старую польскую эміграцыю 40-х гадоў, которая там і заставалася. Процьма было народу в эміграцыі, і яны нарасцілі там капіталы, нарасцілі сувязі, засталіся палякамі, і яны пасля удзельнічалі і ў польскай палітыцы, і ў польскім бізнесе, і ў польскім жыцці, і самі, маючы, напрыклад, грошы, ресурсы, сувязі, маглі ўплываць на тое, што адбываецца. І, канешне, хто-небудзь там, якімсь паляк з падлом же мог сказаць, а ты там, дзе там прасядзеў там у сваім там Лондоне, там, ну, што ты там не можаш сказаць. Але адзін аднаму не роўня, таму што ў таго будуць сувязі, нейкая нерухомасць і нейкая свая справа, а ў палякаў лом же там просто будзе свая нецікавая праца і невялічкі аклад. Ну, то бок, ёсць розніца. А другое пытанне, з чым мы вернемся? То бок, фармат гэтага вяртання. То бок, і праз колькі гэта будзе? Это ж, ну, шмат фактараў. Я не ведаю, што заўтра будзе, што будзе праз 5 гадоў, это ж цяжка сказаць. І якім фармаце это будзе вяртанне? Калі тыя, хто за мяжой, спрычыняцца да таго, што Беларусь будзе свабоднай і прынесуць свабоду тым людзям, которые зараз застаюцца і жывуць у Беларусі, то, канешне, гэта будзе ацэнена. Калі гэта будзе адбывацца без аніякага ўдзелу тых людзей, якія ў замежжы, ну, тады будзе не тое, што халадок сильны, тады будзе сцяна і надалей сцяна. Будзе крыўда вялікая. Ну, зараз жа она ёсць. Вы там у Варшаве, там в бургерныя ходзіце і сушы харчуецеся, а мы тут вот пад дыктатурай сядзім. Ну, тады будзе бяда, будзе сцяна, і трэба будзе думаць, як яе пераадольваць. Ось. Добра, давайте на завяршэнне, але одно пытанне таксама мне цікава уже, як що ж таки, ну, чалавеку з гісторыі тым ці іншым бокам, але звязанаму. Неяк мне латышонак, калі мы там спыталіся ў яго вот помнікі, кому вот беларусы павінны ставіць, вот знясем помнікі там Леніну, там Дзяржынскаму, ну як знясем, ну вот які-нибудь это самое парк, это самое забавак гістарычных все звязём, а на это месца каго? Ну и там мы там, ну вот Костюшка, Каліноўскі, там яшчэ, говорит, не, это не тыя люди, кому трэба ставіць помнікі у будучай Беларусі. Говорю, а кому? Он кажа, найперш вось айцам заснавальнікам БНР.
Каму? А тым, хто верне свабоду, найперш, і тым, хто загінуў за гэтую свабоду. Вось гэта будзе найбольш актуальны запыт у людзей на такую сучасную гісторыю. Тым, хто загінуў і ў 20-м годзе, і падчас вайны з Расіяй ва Ўкраіну, змагаючыся за свабоду. Найперш ім. А потом уже все астатняе. Людзям спачатку трэба патлумачыць блізкае, тое, што адбывалася тут і зараз, тое, што яны цудоўна зразумеюць. А пасля ўжо можна дыскутаваць. Каму ставіць помнікі, хтосьці скажа Балаховічу паставіць, хтосьці Каліноўскаму, будуць ваяваць за гэтыя помнікі, каму больш патрэбны помнік. Это насамрэч уже далейшае пытанне. Будзе важна ідэалогія тых, хто прынесе свабоду, і погляды тых, хто прынесе свабоду, мне здаецца. І вось ад гэтага будзе залежаць, каму будуць стаяць помнікі. А пантэён беларускі, безумоўна, яшчэ будзе сфармуляваны. Мне здаецца, што да гэтага яшчэ так далекавата. Добра, але давайте, можа быть, такую, ну, альбо лыжку мёда, альбо наадварот, як там. Таксама я чуў такую тэзу про тое, што, ну, вот кажуць пра беларусаў, нацыя выжыўшых. Ну, і здавалася б, там усе колькі стагоддзяў з захада на ўсход, з усхода на захад бегалі праз гэтую тэрыторыю, чуць хто галаву высунуў, тут шашка яго эту галаву там ці на пятлю і гэтак далей, але выжылі. А потым калі-то вот кажуць, а падумаеш, вот, а хто выжываў у гэтай сітуацыі? Ну, антиотбор, то што... Хто схаваўся, хто збег, хто здрадзіў, ну вот такое. І атрымліваецца мы хто? Нацыя нашчадкаў, здраднікаў і баязліўцаў. Ну так же ва ўсіх. А хто паміраў в кучы войнаў, якая вела Польша, а што засталося ад Украіны, калі там казацкая старшына была там разбітая, пазагінулі людзі ў войнах? Што там ад Германіі засталося за гэтыя сотні гадоў? Вот, ну, в прынцыпе, в тым рэгіёне Германія, Францыя, Галандыя, там же там 30-гадовая вайна, там безліч гэтых безумных войнаў. Так про любую нацыю, мне здаецца, можна сказаць. Тут беларусы трошки вось так паглыбляюцца вось гэтую, зноў жа, траўматычную гісторыю, што вось выжылі горшыя, значыць, і мы горшыя, і нашы бацькі былі горшыя. Ну, не жылі хорошо, нечего і начинаць. Правильно? Таму, ну, не трэба в гэта занурацца. Выжылі тыя, хто выжылі, мы не зменім гісторыю. Трэба падгледзець там нейкія моманты, дзе была зроблена памылка, як яе пазбегнуць у будучыні. Але гісторыя гэта не праклён. У розных народаў гісторыі былі жудасныя рэчы, пагорш за нашых. А некаторыя народы і не захавались. У них такая была гісторыя, што яны просто там расчапіліся і там не сфармавалі сваіх ні нацый, ні дзяржаваў, нічого. Беларусам трэба цэніць тое, што ёсць, працаваць з гэтым, і галоўнае працаваць на аснове гісторыі з рэальнасцю і фармуляваць будучыню. Новая Беларусь. Гэта палітычны рэжым які? Гэта прэзідэнцкая краіна, гэта парламенцкая, гэта анархія, монархія, княства вялікае 2-0 ад мора да мора. Я зараз скажу страшную рэч, ты меня наступны раз на эфир не паклічаш. Хунта. Спачатку хунта. Я думаю, што на год-полтора хунта, а потом уже, калі ласка, дэмакратыя. Ну, калі сыходзіць з тваіх словаў пра тое, што кветачкамі атрымаць свабоду не атрымаецца, а толькі там зброяй, ну, то хунта яна відавочны варыянт. Відавочны, потому, як той казаў. Пра гэта не прынята нібыта казаць, але мне здаецца, што это все вітае ў паветры. Беларусы маюць вырашыць свае праблемы і навесці парядак. Часам не дэмакратычным шляхам. І колькі это там зойме, адзін Бог ведае. А пасля уже настане час для цудоўных эканамістаў, для айцішнікаў, якія вернуцца з Кіпра, і для ўсіх астатніх. Тады закон, дэмакратыя і ўсё астатняе. Нам гэтага не пазбегнуць, і калі новая Беларусь здарыцца выпадкова, як мех з бульбай, все памруць, Лукашенко памрэ, Путін памрэ, і все вот само сабой абразуецца, да, як в тым анекдоце, мы атрымаем такія праблемы на шмат гадоў яшчэ наперад. То бок неадпомшчаная кроў, неадпомшчаныя крыўды, незавершаныя гештальты, яны нас будуць мучыць яшчэ доўга. І глядзіце, каб пасля наступным прэзідэнтам у Новай Беларусі не стаў рэваншыст альбо рэакцыянер з каманды сённяшняга таварыша. Такіх гісторыяў шмат. Ось. І пасля Ющенкі быў Януковіч, і вон в Грузіі зараз што адбываецца. Такіх гісторыяў адкату вельмі шмат.
Таму як бы спачатку трэба расчысціць поле і тады ўжо рабіць грунтоўныя рэформы. Мне здаецца так. Неадпомшчаная кроў, расчысціць поле. Вы пра грамадзянскую вайну і палітычныя чысткі? Пра усталяванне парядка. Нездарма ўсё ж таки бач, вот мы смяемся з яго, а ён оказывается вельмі аналітычна прасунуты і прадбачлівы тэлеграм-канал «Советская Белоруссия», который называет Тихановскую хунтэса. Поспехаў ёй. Ну, мяжа беларуска-расійская. Что там на гэтай мяжы? Роў капаем і каго, алігатараў запускаем? Ці каго? Мяжа за Смоленском маеце на увазе, правильно? Ну, это ўжо там... Сухоючы, да, вот я так зразумеў, там вяртанне зямель. Ну, буфер нейкі павінен быць, таму добра, каб Смаленшчына вярнулася в родную гавань, просто там неяк перазаселіць, перарабіць, перапрацаваць. Вось, і тады ўсё будзе нармальна. Тады пытанне самой мяжы не будзе стаяць так востра. Полацак будзе і больш в больш спакойным надзейным становішчы. Дзяржаўная мова, якая і колькі? Беларуская дэ юрэ, без перагібаў, то бок чалавек, который займае нейкую пасаду, мае карыстацца на этой пасадзе беларускай мовы. Як ты гаворыш дома, як ты гаворыш у рэстаране ці там на канцэрце, нікаго не павінна хваляваць, это твоя асабістая справа. Ну што ж, нацыянальная ідэя ад Алеся Кіркевіча гучыць як? Працаваць, каб было добра, і нічого не баяцца. Працаваць, каб было добра і нічога не баяцца. Вось такая нацыянальная ідэя ад Алеся Кіркевіча. Слухай, шыкоўная. Я думаю, что я адмыслова выбраў как бы так наугад, але думаю, акурат таки падыходзіць да гэтай нацыянальнай ідэі малюнак. Так что ад Еўрарадыё, праграмы «Ідэя X» і сябе асабіста дзякуй вялікі табе, насі, працуй, каб было добра нам усім, папулярызуй і ўжо калі не сам, то прымусь іншых, каб напісалі нармальныя кніжкі папулярныя па гісторыі. Дзякуй вялікі. Алесь Кіркевіч, Зміцер Лукашук. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся. Жыве Беларусь. Жыве вечна.